Уладзімір Караткевіч, моя Беларусь. Якая яна, моя зямля? Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на хмары, пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцыя рэкі, у якіх плешчуцца бабры і рыба на захадзе. І гэта 11 000 азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта у мінулым гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў рукаталі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, гадарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі не была агрэсарам. Яна заўсёды мужна і да канца адстойвала сваю праўду і веру. Ёсць у маёй краіны і гістарычная памяць, калі кожны чацвёрты жыхар Беларусі загінуў у апошнюю вайну. У лясах амаль 400 000 партызан цаной жыцця адстойвалі чысты водар радзімы, каб зберагчы волю, веру, бацькаўшчыну, каб спустошаная вайной краіна ажывілася працаю тых, хто выжыў і перамог.